На тэлеканале Беларусь-3 навіны культуры. Вітаю вас сёння 6 снежня. І гэтым разам запросім на каляду ў музей беларускага народнага мастацтва. Ацэнім калекцыю французскай сямейнай пары, прысвечаную першай сусветнай. Праанансуем знакавыя праекты тэлеканала Беларусь-3. А напрыканцы абмяркуем учарашнюю прэм'еру з рэжысёрам-пастаноўшчыкам Александрам Яфрэмавым. Пачынаючы з 14 снежня музей беларускага народнага мастацтва ў Раўбічах запрашае пазнаёміцца з традыцыйным абрадам калядавання ў дзіцячай навагодняй праграме на каляды ў музей. У праграму ўваходзяць экскурсія, майстар-клас па саломапляценні, сустрэча з калядоўшчыкамі. Падчас майстар-класа госці ўласнымі рукамі змайструюць з саломкі цацку анёл для хатняй елачкі. А калядоўшчыкі распяваюць традыцыйныя абрадавыя песні, навучаць танцам і даўнішнім беларускім гульням. Заўтра на сцэне Белдзяржфілармоніі пасольства ЗША сумесна з арганізацыяй «Амерыканскія галасы» прадстаўляе праграму «Бернстайну 100», што ладзіцца ў межах святкавання юбілею амерыканскага кампазітара. Тры брадвейскіх выканаўцаў Джон Фергюсон, Маккензі Томас і Курт Олман прадставяць аўдыторыі памятнае рэвю хітовых песень Бернстайна з такіх сусветна вядомых мюзіклаў, як «Вестсайдская історыя», «Звальненне ў горад», «Кандыд» і «Цудоўны горад». Апроч таго прагучаць творы Стывена Санденхейма, Джорджа Гершвіна і Юбі Блейка. 24 снежня ў аўдыторыі Інстытута журналістыкі БДУ адбудзецца творчы вечар выпускніка факультэта журналістыкі, дырэктара і галоўнага рэдактара установы «Літаратурны свет» Олега Зайцева, прысвечаны яго 40-гадоваму юбілею. Олег Зайцев – аўтар кніг паэзіі, удзельнік 6 калектыўных зборнікаў паэзіі, спецыялізаваных часопісаў. У праграме вечарыны знаёмства з біяграфіяй і творчасцю юбіляра, імправізаваная прэс-канферэнцыя, выстава, продаж кніг Зайцева з аўтографам і іншае. До 13 студзеня ў мастацкім музеі Беларусі будзе экспанавацца выстава «Латвіі 100. Гісторыя, мастацтва, традыцыі», арганізаваная Нацыянальным музеем гісторыі Латвіі сумесна з пасольствам гэтай краіны ў Рэспубліцы Беларусь і нашым нацыянальным мастацкім музеем. Яна прымеркавана да стагоддзя незалежнасці Латвіі, якая была абвешчана 18 лістапада 1918 года. На выставе прадстаўлена больш за 200 экспанатаў. Творы выяўленчага і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, якія знаёмяць з багатай гістарычнай спадчынай і разнастайнасцю традыцый латышскага народа. Брытанскі гурт «Юрай Хіп» выступіць заўтра ў адным са сталічных клубаў. Маючы за плячыма шматгадовы вопыт, музыкі працягваюць радаваць сваіх прыхільнікаў неверагоднымі жывымі выступленнямі, старымі любімымі хітамі і новымі плыткамі. Не так даўно гурт абвесціў аб рэлізе новага 25-га студыйнага альбома пад назваю «Living the Dream». Заўтра ўвечары легенды класічнага року выканаюць лепшыя за сваю 50-гадовую кар'еру песні. Блізкія людзі лічаць яе максімалісткай, якая дасягае пастаўленай мэты ў любым выпадку. А яна сама ніколі не бывае задаволена тым, што зроблена. І гэта нягледзячы на незлічоныя прэміі і ўзнагароды, а галоўнае – безумоўнае прызнанне гледача. Прыма вялікага тэатра оперы і балета Беларусі, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Аксана Волкова у праграме «Камертон» заўтра о 10 гадзіне на Беларусь-3. Везение, конечно, находиться в то время, в том месте, чтобы тебя кто-то услышал, кто-то оценил, кто-то пригласил. Мы же очень зависимые люди, так же, как и актеры. Выстава Ірыны Панковай «Сімфонія горада» працуе ў музеі аўтографа Цэнтральнай гарадской бібліятэкі імя Герцена. Экспазіцыю складаюць 20 твораў, у якіх прадстаўлена архітэктурная разнастайнасць сучаснага Гомеля. Гэта адна з серый работ аўтара, што занатоўваюць як захаваныя, так і страчаныя помнікі архітэктуры. Выстава «Сімфонія горада» ладзіцца ў межах праекта «Жывы аўтограф», прысвечанага году малой радзімы. Заўтра ў межах года малой радзімы ў Нацыянальным гістарычным музеі ўрачыста адкрыецца выстава Сава Сіўко, фатограф Любчынскага краю, прымеркаваная да 130-годдзя з дня яго нараджэння. Сярод знойдзеных рэчаў фатографа была адна ўнікальная.
Маляваны фатаграфічны экран, на фоне якога ў 1930-е гады рабіў партрэтныя здымкі аўтар. Адрэстаўраваны мастаком-рэстаўратарам музея Юліяй Дранец, ён будзе адным з ключавых экспанатаў выставы. Заўтра на сцэне камернага драматычнага тэатра спектакль «Д'ябал» і «Сеньярыта Прым». Дэталізаваны містычны трылер паводле рамана Паўла Каэлі. Прэм'ера пастаноўкі першага імерсіўнага шоу-тэатра ў Беларусі адбылася ў лістападзе. Праект тэатральнай майстэрні Наталі Башавай выходзіць за межы стандартнага прагляду спектакля ў глядзельнай зале, бо ў ім усе гледачы стануць удзельнікамі падзеі і змогуць уплываць на ход пастаноўкі. А зараз кіруем позірк за межы нашай краіны. Сямейная пара з французскага горада Вальма 20 гадоў збірала калекцыю, прысвечаную Першай сусветнай вайне. Цяпер яны плануюць ладзіць выставу ў гонар заканчэння гэтага ўзброенага канфлікту. Пераступіўшы парог аднаго з пакояў у доме французаў Шанталь і Сержа, пераносішся на 100 гадоў таму. Вакол старадаўнія прадметы, уніформа, фатаграфіі, плакаты. Усе гэтыя экспанаты сведкі Першай сусветнай вайны. Збіраць іх Шанталь пачала пад уплывам старэйшага брата. З дзяцінства яе атачалі не лялькі, а ваенная форма і зброя. Свой запал жанчына перадала і мужу. Кожны экспанат уяўляе сабой салдата Першай сусветнай вайны. Тут 3000 прадметаў, таму вобразна ў нас дома 3000 салдат. Гэтыя сувеніры кранаюць душу. Многія экспанаты былі знойдзены ў акопах. Адзін з самых значных – дэталь нямецкага дырыжабля «Цепелін», збітага падчас бітвы пры Вярдэне. Ваенная форма і уніформа медсястры надзетыя на манекены. Гэтая вайна забрала шмат жыццяў жанчын, так што гэтыя манекены вельмі дарагія для нас. Першая сусветная вайна пачалася 28 ліпеня 1914 года. На адным баку ваявалі германская, аўстра-венгерская, асманская імперыя і балгарскае царства, а на другім Антанта, у якую ўваходзілі расійская і брытанская імперыі і Францыя. Завяршылася вайна ў 1918 годзе. Нядаўна ў мастацкай галерэі «Універсітэт культуры» разгарнулася персанальная фотавыстава «Берлін у фарбах» Ігара Калашнікава, прысвечаная стрыт-арту Берліна. Экспазіцыю складаюць 39 работ. Галоўная тэма фатаграфій – адлюстраванне унікальнага вольнага вулічнага жыцця горада, дзе цягам 2 гадоў жыў аўтар. Кантраст стрыт-арты горада, славутасцяў і закінутых месцаў даюць магчымасць пашырыць успрыманне гледача і паказаць, як энергетыка стрыт-арта ўражвае не толькі жыхароў горада, але і турыстаў. Кожны дзень час кіно, сумесны праект Беларускай нацыянальнай акадэміі мастацтваў, Беларусьфільма і тэлеканала «Беларусь-3» прадстаўляе лепшыя курсавыя і дыпломныя работы студэнтаў і выпускнікоў акадэміі. Гэтым разам госць праграмы малады рэжысёр Ілья Баранаў. Глядзіце час кіно заўтра ў 22:50 на Беларусь-3. Хорошо бы попробовать в мюзикле каком-то, в каком-то сериале постановочном, то есть... Много, жанров много, причем, вы же меня, наверное, помните, знаете, мне интересно все. І ў працяг тэмы распавядзем, куды варта схадзіць гэтымі днямі кінаманам. Самыя гучныя прэм'еры бягучага тыдня, фільмы, якіх доўга чакалі, блокбастары і маляўнічыя стужкі для дзяцей, пра ўсе кінанавінкі ў нашай адмысловай рубрыцы. На вялікія экраны выходзіць псіхалагічны трылер «Дом, які пабудаваў Джек». Гэта гісторыя пра маньяка па імені Джек, які арудуе недзе ў амерыканскай глыбінцы ў 70-е гады мінулага стагоддзя. Ён інжынер, які хацеў стаць архітэктарам. Але нават той адзіны дом у возера, які спрабуе спраектаваць для самога сябе, ён зноў і зноў разбурае, паколькі ў працэсе пабудовы той надакучвае, бо не з'яўляецца дасканалым. Таму Джек поўнасцю аддаецца хобі – забойствам. Тое, што мы пабачым на экране, усяго толькі 5 наўгад выбраных выпадкаў з яго 12-гадовай кар'еры.
Разам з тым у пракат выходзяць хронікі драпежных гарадоў рэжысёра Крысціяна Рыверса. Цёмная будучыня наступіла пасля вайны. Цяпер людзі жывуць у мегаполісах, якія рухаюцца і паглынаюць маленькія гарады дзеля рэсурсаў. Том, што жыве ў адным з такіх населеных пунктаў, даведваецца ад дзяўчыны. Мэр хавае страшэнную таямніцу. Цяпер усё рэзка зменіцца, і звычайны свет не будзе ранейшым. У аснову сюжэта лёг бестселлер Філіпа Рыва, адаптаваны для вялікага экрана камандай сцэнарыстаў, уладальніка пярсцёнкаў і асабіста Пітарам Джексонам, які ўзяў на сябе яшчэ і функцыю прадзюсара. У мастацкай галерэі універсітэт культуры разгарнулася выстава казкі. Гэта творчы праект навучэнцаў арт-студыі «Зебрык» і «Зебра», які прапануе гледачу пазнаёміцца з разнастайным светам ілюстрацыі, ад традыцыйнай да наватарскай. Экспазіцыя не зусім звычайная, бо аўтары малявалі ілюстрацыі не да розных казак, а да адной і той жа, але кожны ў сваёй інтэрпрэтацыі. Кожны малюнак дапоўнены адпаведным урыўкам тэкста, які перацякае з адной карціны на другую і запрашае прачытаць і прагледзець казку ад пачатку да канца. Учора ў тэатры студыі кінаакцёра прайшла прэм'ера спектакля «У пошуках сапраўднага я» паводле п'есы Джона Тобіуса ў пастаноўцы Александра Ефрэмова. Мы сустрэліся з народным артыстам Беларусі, каб абмеркаваць, як прайшоў прэм'ерны паказ. Александр Васильевич, здравствуйте. В театре студии киноактера очередная премьера, спектакль «В поисках истинного я» по пьесе современного американского автора Джона Тобиаса. Почему среди огромного количества современных пьес выбор пал именно на этот материал? Практически 3 месяца назад я выпустил спектакль, который тоже, в общем, комедия положений, «Смешанные чувства». Оказался очень востребованным зрителем. А там комедия положений, в которой удалось совместить то, на что сейчас идет зритель. Достаточно увлекательный и с юмором сюжет, с определенного рода мыслями, дорогими, интересными мне, которые посредством этого сюжета, мне кажется, удалось высказать. Судьба этого спектакля мне показалась достойной того, чтобы ее реализовать, может быть, еще один раз. В этой со смешным сюжетом истории есть тоже мысли, которые для меня чрезвычайно интересны и важны. Они касаются семьи. Мы нашли вторую половинку. Но почему мы так быстро забываем об этом происшедшем с нами чуде и устремляемся в поиск другого чуда? А почему выбран малоизвестный и, по-моему, никогда не шедший на белорусской сцене автор? Я прочитал эту пьесу и сказал себе, а почему бы и нет? И когда я стал думать по поводу этой пьесы, у меня появились какие-то мысли, которые мне показались достаточно глубокими и, может быть, интересными не только для меня. Комедия положений, несмотря на легкость, достаточно опасный жанр. В нем легко скатиться в пошлость. Как вам кажется, удалось ли вам избежать этого в нем? Можно снимать кино для детей, но нужно его снимать как для взрослых, но только лучше. И точно так же можно играть комедию и заставить артистов кривляться. Но, по-моему, это может сделать только режиссер-дурак. Потому что комедию нужно играть очень серьезно. И очень серьезно переживать те чувства, которые в нее заложены. Только тогда это будет смешно. Если люди, которые играют комедию, они ее воспринимают серьезно. Потому что это не комедия, это их жизнь. Конкретно вот этих персонажей, которые помещены в конкретную ситуацию. Мы часто бываем смешны в реальной жизни. Но мы это не воспринимаем, как будто мы кого-то смешим. Потому что это кусок нашей жизни, мы ее воспринимаем очень и очень серьезно. Поэтому говорить о том, что удалось, не удалось, я верю в то, что удалось. А убедят меня в этом зрители или разочаруют в обратном. Когда приступали к постановке, знали, кто в ней будет играть? Конечно, я знал, я предложил им, почитай пьесу, если тебя устроит, будем работать. Если нет, говори мне свои соображения, я настаивать не буду. Никто из них не отказался. Ну, может быть, из-за того, что я художественный руководитель театра, они побоялись. Но это неправда, потому что у нас очень хорошие товарищеские отношения. Надеюсь, когда зал будет доволен тем, что мы сделаем, я думаю, что мы испытаем чувство благодарности друг другу по поводу результата. По поводу процесса мы уже это удовольствие испытали. Интересно, вот мы сейчас говорим о комедии положений, но название «В поисках истинного я» отсылает к глубокой философии и рассуждениям.
дело в том, что как ее трактовать, эту вещь. Или пытаться в ней искать глубину, или заставить артистов просто кривляться. Мне кажется, что мы что-то обнаружили, артисты не кривляются. Это не изысканная драматургия, но в ней есть то, что может иметь отношение к жизни каждого из нас. И я именно на это рассчитываю. Потому что здесь может идти разговор о том, что происходит в жизни у каждого человека. Спасибо, Александр Васильевич. И еще раз с премьерой. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!